Ключавая роля і ключавы адказ за нелегальны вываз украінскіх дзяцей з часова акупаваных тэрыторыяў. Рэжымны хаўруснік паралімпіец Алексей Талай цяпер пад санкцыямі Украіны. Сам ён цвердзіць, што дзяцей вывозяць у Беларусь на аздараўленне, аднак ідэалагічнае апрацоўванне і выхаванне ненавісці да Украіны цалкам падпадаюць пад міжнароднае разуменне генацыду. Менавіта гэтая справа сталася падставай для ордэру на арышт Владзіміра Пуціна, і гэтага ж дэмакратычныя сілы дамагаюцца для Александра Лукашэнкі. Але сам узурпатар пакуль чамусьці не ў санкцыйным спісе Кіеву. Хаця зразумела, што без ягонага ведама прывезці з Украіны ў Беларусь больш за 2000 дзяцей было б немагчыма. Ёсць у вывазе украінскіх дзяцей гісторыі з хэпі-эндам. Гэтак сёння стала вядома, што ва Ўкраіну вярнуўся падлетак Богдан Ярмохін, якога расейцы нелегальна вывезлі з Марыупалю. Вяртанне адбылося праз Беларусь. Вітаю, спадарства, тыдзень з Сергеем Падсасонным і ў нашай праграме. 30 гадоў змагання на словах. На хвалі барацьбы з карупцыяй Александр Лукашенко прыходзіў да ўлады ў 90-е, і ягоная барацьба не скончылася да сёння, а можа справа не ў тым, каб перамагчы. Ёсць кампрамат. Не заўсёды гэты кампрамат выкарыстоўваецца як нейкі такі кручок, на які трымаюць чыноўнікаў і трымаюць лояльнасць, паслушанне. Прывітанне для набліжаных да ўзурпатара Віктара Шэймана ды Алексея Алексіна. Усе таямніцы іх прыватнай аховы і цёмныя схемы стварэння прыватнай вайсковай кампаніі «Гарсервіс». Белпол выпустила новое расследование. Вот вам и схема прикорытного бизнеса. Бесплатно отжать имущество у госорганизаций, продать задорого и получить откат в виде так полюбившейся лукашистам спонсорской помощи. Профит – $5,5 миллионов на ровном месте. Дык карнавал ад дзяржаўных прапагандыстаў пад выглядам аўдытараў еўразвязу уцерліся ў давер да беларускага актывіста, які зліваў інфармацыю пра сустрэчы дэмсілаў. Як аказалася, у КДБ. Олег Аксёнов з'явится в нашей студии. Самым благоразумным с вашей стороны будет явиться с повинной в компетентные органы и покаяться. Если вопросов не возникло, предлагаю считать мероприятие общей профилактики успешно завершенным. І адразу пра ягоную барацьбу. Крык, лямант і распяканне перад тэлекамерамі. Выкараніць карупцыю як абсалютнае зло і заган Лукашенко абяцаў, калі яшчэ быў дэпутатам. Пазней гэта сталася адным з пунктаў ягонай перадвыбарчай праграмы. І вось ужо амаль 30 гадоў ён вядзе бязлітасную барацьбу з хабарніцтвам і нячыстымі на руку чыноўнікамі, у тым ліку з уласнага атачэння. Аднак чамусьці гучных справаў меней не робіцца. Толькі на гэтым тыдні узурпатар абвесціў выяўленне карупцыйных схемаў у мясной, малочнай, нават транспартавай галінах. Марыля Дакуцька. Самая гучная малочная справа затрымалі цэлую злачынную групоўку з магілёўскага прадпрыемства «Бабушкіна крынка». Паводле Лукашэнкі прызначаны ў 2019 годзе на пасаду дырэктара заводу Геннадзь Скітаў сфармаваў сваю каманду менеджераў. Праз падкантрольныя кампаніі ў Расіі малочныя вырабы экспартаваліся з мінімальнаю нацэнкаю, а затым на мясцовым рынку ўжо рэалізоўваліся паводле вышэйшага кошту. Гэта дазваляла атрымоўваць штогадовы прыбытак не меней за $10 мільёнаў на ўсіх удзельнікаў. Схему і датычных выкрывалі амаль 2 гады. У выніку, падкрэсліў Лукашенко, відавочна, што ажыццявілі яе не без удзелу прадстаўнікоў дзяржаўных органаў і нават ураду. Роман Александрович, что же ответите, если будут ваши там лица? Еще раз хочу публично, Василий Николаевич, предупредить вас. Это хорошо, что вы видите фермы не убранные, что? Это хорошо, это с них спросим. Но вот тут вот ваши косяки. Мы этой темой занимались, поэтому... Садитесь, займитесь принципиально. Это наука Сергеенко, Наталья Ивановна, и вам тоже, как уполномоченным лицам. У вас в Минске конь не валялся. Занимайтесь.
Разберемся со всеми. Малочная справа толькі чарговы карупцыйны скандал сёлета. Гэтак у верасні затрымалі працаўніка добрускага парцалянавага заводу, які за грашовую ўзнагароду развязваў пытання адгрузкі прадукцыі. Летась прагрымела гэтак званая справа артапеда, у якой былі затрыманы больш за 3 дзесяткі траўматолагаў. Гучным было і затрыманне тагачаснага міністра лясной гаспадаркі Віталя Дрожжы. Ён меўся браць хабар ад нямецкага прадпрымальніка. У 2020-м правялі цэлую спецаперацыю з вяртаннем самалёта на паўдарозе да Мюнхену ў Беларусь. З борту знялі некалькі чалавек. Сярод іх былі 4 кіраўнікі цукровых заводаў. Падставамі для затрымання сталася выкрытая махлярская схема экспарту прадукцыі ў Расею. А ў 2019-м за атрыманне хабару памерам каля $190 тысяч затрымалі былога кіраўніка службы аховы Лукашэнкі Андрэя Вцюріна. Если бы он был вот у меня вне подозрений, он бы до сих пор работал начальником службы безопасности. Год раней у справе аб атрыманні амаль такой жа сумы хабару ўзялі памочніка Лукашэнкі Сергея Раўнейку. Гучным і рэзанансным стаўся карупцыйны скандал у сістэме аховы здароўя. Былі затрыманы 2 дзесяткі нешараговых медычных працаўнікоў. У тым ліку намеснік міністра Ігар Ласіцкі. Фігуранту вінавацілі ў развязанні пытанняў праз дамоўленасці, то бок за ўзнагароду, пра закуп медычнага абсталявання і прэпарату ў камерцыйных структураў. Праблема, падаецца, невыкараняльнай, але і карыснай уладам. На вышэйшых чыноўнікаў Лукашэнкі, я думаю, ёсць кампрамат. І не заўсёды гэты кампрамат выкарыстоўваецца як нейкі такі кручок, на які трымаюць чыноўнікаў і трымаюць у лаяльнасці, у паслушанні. Выкарыстоўваецца магчымасць пераследу за фінансавыя махінацыі і як механізм расправы, у тым ліку падавалася б і самымі лаяльнымі. Як прыклад, гісторыя Юрыя Чыжа, які выбудаваў у Беларусі цэлую бізнес-імперыю. У 2016 годзе бізнесоўца затрымалі за нясплату падаткаў. СІЗА ён правёў паўгода, але суда пазбег, скампенсаваўшы нанесеную шкоду. Паўторна Чыжа затрымалі ў 2021 праз нясплату пазыкаў перад партнёрамі і дзяржаваю. Крымінальны пераслед спынілі ў 8 год таму. Лукашенко вельмі баіцца з'яўлення ў Беларусі алігарха. Ён добра ведае досвед Расіі і Украіны, дзе багатыя людзі, алігархі, сталі не толькі эканамічна незалежнымі ад дзяржавы, яны паспрабавалі ўплываць на палітыку. Гэтаксама распраўляецца Лукашенка і са сваімі апанентамі. Бадай першы, каго ён прыбраў такім чынам, Станіслаў Шушкевіч. У 1994 годзе Лукашенка абвінаваціў тагачаснага старшыню Вярхоўнага Савету ў крадзяжы скрыні цвікоў, пра што Шушкевіча пазбавілі пасады спікера. У 2020-м падчас прэзідэнцкай гонкі арыштавалі Віктара Бабарыку. Банкіра абвінавацілі між іншага у хабары ў асабліва буйным памеры, легалізацыі сродкаў, атрыманых нібыта злачынным шляхам. Улетку 2021 Бабарыку прысудзілі 14 гадоў зняволення. Пакаранне яно не мае нічога супольнага з віной. Гэта праверка на лаяльнасць. Калі чалавек сябе за кратамі паводзіць у адносінах да рэжыму лаяльна, ён выходзіць датэрмінова і зноўку ідзе на высокую пасаду. Найчасцей кіраўніком якога-небудзь сельскагаспадарчага ці вытворчага прадпрыемства. Як былы кіраўнік Белнафтахіму Александр Баброўскі. Яго асудзілі на 5 гадоў за злоўжыванне, але праз год прызначылі кіраўніком МАЗу. Экс-пракурор Александр Архіпаў замест 6 гадоў зняволення уладкаваўся дырэктарам стратнага калгасу Пятровічы. Былога дырэктара бабруйскага мясакамбінату Віктара Хадасевіча асудзілі на 2 гады, але замест гэтага ён узяўся за стратнае прадпрыемства Ліпаўка. Ініцыятыва Белпол звязвае такую практыку з абмежаваным кадравым рэзервам рэжыму. Кадровая палітыка дыктатара складаецца са шматгадовай практыкі тасавання адной і той жа калоды кадраў, асабіста яму адданых. Таму вышэйназваная практыка і працуе. Прычына гэтаму катастрафічная нястача кіроўных кадраў, нават мінімальнай кваліфікацыі ў вёсцы. І гэта яшчэ адна прычына шматлікіх карупцыйных справаў, бо, маючы прыклад умоўна дэтэрміновага вызвалення, чыноўнікі і кіраўнікі прадпрыемстваў не так асцерагаюцца пакарання. Марыля Дакуцька, Белсад. А цяпер прывітанне для Віктара Шэймана і Алексея Алексіна. Аб'яднанне былых беларускіх сілавікоў «Белпол» выпусціла на сваім YouTube-канале чарговае расследаванне. На гэты раз у фокусе ўвагі прыватная ахоўная кампанія «Гард Сервіс».
Каму належыць гэтая арганізацыя, хто ў ёй працуе, ды ўваходзіць у лік ейных кліентаў, а таксама якія бонусы Гардсервіс мае ад лукашэнкаўскай дзяржавы. Пра ўсё гэта вы можаце даведацца, паглядзеўшы відэа Белпол на іх YouTube-канале. Цяпер фрагменты. Первоначально Гардсервис именовался Bell Security Group. Тогда единоличным собственником являлась Global Custom Management, которым в тот период времени владели гражданка Беларуси Анна Пушкарева с долей в 60% и гражданка Украины Анна Хмелевская с долей в 40%. В январе 2020 года Bell Security Group сменила название на Гардсервис, а в июне, прямо перед выборами, диктатор Лукашенко сделал ее первой в истории Беларуси частной охранной организацией с правом приобретения, хранения и применения служебного и гражданского оружия. Кто же эти две Анны, получившие столь эксклюзивные права? Как оказалось, они дамы совсем не случайные. Обе связаны с одной из самых зловещих фигур белорусской политики, ближайшим сподвижником узурпатора Виктором Шейманом. С августа 2020 года единственным учредителем Гардсервис стал гражданин Александр Метла, руководитель фонда «Память Афгана», директор линии «Сталин». По нашей информации, Александр Метла является единственным, в ком Шейман настолько уверен, что доверил ему военизированную организацию, владеющую оружием. Ведь именно Метла, согласно уставу Гардсервис, является единственным участником данного ООО и, соответственно, единолично должен принимать наиболее значимые решения. Но давайте называть вещи своими именами. Гардсервис только де-юре является фирмой Метлы. Де-факто она аффилирована с управделами диктатора. Фирмами Шеймана подчинена и прямо подотчетна последнему. Почему мы так решили? Давайте разберемся. 4 августа 2020 года, когда страна бурлила в преддверии президентских выборов, Лукашенко подписал распоряжение номер 153. Естественно, с грифом ДСП для служебного пользования, что означает, гражданам Беларуси о нем знать не следует. А мы расскажем. В соответствии с этим распоряжением диктатор обязал государственную организацию БФСО «Динамо» передать по договору спонсорской помощи в собственность частной организации Гардсервис недвижимое имущество. 4 здания по улице Карбата в городе Минске. Расследуя деятельность Гардсервис, мы получили ряд важных документов, доказывающих вовлеченность в формирование материальной базы Гардсервис как преступного режима в целом, так и лично Шеймана, на тот момент еще управляющего делами диктатора. Перед нами докладная записка, составленная заместителем директора Гардсервис Владимиром Орехом. В ней прямым текстом, черным по белому написано, что Гардсервис выполняет поручения Шеймана по отводу земельных участков БФСО «Динамо», о которых мы только что рассказали, в собственность Гардсервис. В этом же документе Орех просит Шеймана согласовать расходование неполных 35 тысяч рублей на проектные и строительно-монтажные работы. Очередная докладная записка на имя Шеймана по вопросам строительства спортивного городка на территории Гардсервис. Или вот докладная записка, в которой замдиректора Гардсервис просит у управделами диктатора разрешить произвести оплату предприятиям, входящим в систему управделами диктатора. По сути, это просьба разрешить переложить деньги из одного кармана в другой. В демонстрируемом документе интересен каждый абзац, но мы заострим ваше внимание на одном моменте. Форму Гардсервис заказывает в ИК номер 4 города Гомеля. Колонии, где руками, в том числе политзаключенных, шьют форму для силовых ведомств. Указанное обстоятельство также доказывает связь частной фирмы Гардсервис с режимом нелегитимного диктатора. На момент подготовки расследования штатная численность Гардсервис составляла 64 единицы. Администрация – 9 человек. Административно-хозяйственная часть – 8 человек. Отдел технических средств и систем охраны, связи и средств телекоммуникации – 5 человек. Отдел управления и реагирования – 1 человек. Отдел охранной деятельности – 36 человек. В данный период на вооружении Гардсервис находится 34 служебных пистолета МР-71 «Байкал», 2 пистолета ГЛОК-17, 3 пистолета Макарова, 3 автомата АКС-74У, 4 гладкоствольных карабина и 1 карабин с нарезным стволом. Наведя справки о клиентах Гардсервиса, можем утверждать, что их меньше 10, а платежи не покрывают затрат этой охранной фирмы. То есть Гардсервис работает в убыток.
И это несмотря на, так сказать, господдержку. Для того, чтобы решить проблему, Шейман и компания придумали схему, которой позавидовал бы сам Остап Бендер. Оказалось, что два здания, расположенных в Минске по улице Карвата, 83, выводились из собственности «Динамо» и переводились в собственность Гардсервиса с одной единственной целью, чтобы выгодно продать эти два здания в руки какого-нибудь прикорытного бизнесмена, который их снесет, на их месте построит типовые панельки и поделится прибылью. Чтобы вы понимали размах запросов Гардсервиса, продемонстрируем вам фрагмент одного документа, доступ к которому имеет крайне ограниченный круг лиц. Даже если застройщика поменяют, размер отката для Гардсервиса останется прежним, потому как цель проекта – срубить бабла. Цитируем. Для получения дополнительного источника финансирования на развитие материально-технической базы обществом, то есть Гардсервис, во взаимодействии с ТОПАЗ и Комитетом архитектуры и строительства Минского горисполкома выработано предложение по застройке земельного участка двумя жилыми домами с переменной этажностью от 13 до 17 этажей со встроенным паркингом. Согласно коммерческому предложению ТОПАЗ, доля материальной помощи обществу, естественно Гардсервис, в размере 50% от всей чистой прибыли проекта по коммерческой застройке жилья составит около 4,4 миллиона долларов США. Кроме того, потенциальный застройщик выплачивает в пользу общества, естественно, то есть Гардсервиса, компенсацию за снос зданий в размере свыше 1 миллиона 100 тысяч долларов США. Вот вам и схема прикорытного бизнеса. Бесплатно отжать имущество у госорганизации, продать задорого и получить откат в виде так полюбившейся лукашистам спонсорской помощи. Профит 5,5 миллионов долларов на ровном месте. І ўжо цяпер спадарства з гэтага відэа адразу ў нашу студыю Мацвей Купрэйчык, прадстаўнік Белпол, вітаю. Вітання. Спадар Мацвей, з'явілася гэтае відэа, мне выдаўца дасылае, паглядзі абавязкова перад эфірам, каб ведаць, пра што размаўляць. Уваходжу, не магу гэтага зрабіць, бо хтосьці перашкаджае, камусьці яно перашкаджала. Што атрымалася? Ну, на видео очень много жалоб поступило на один из фрагментов, который мы спешно вычислили и немножко подкорректировали наше расследование. И как только технически мы все это смогли, потому что рендер видео пока загрузить на YouTube и так далее, и уже через несколько часов мы его заново залили, и вот оно уже сейчас набрало почти 30 тысяч просмотров, поэтому... А второе собрало... Около 17. То бок, па сутнасці 50 тысячаў, можна гаварыць, у сукупнасці праглядаў. Гэта вялікая зацікаўленасць да вашага расследавання. У гэтай сітуацыі мы гаворым пра кампанію, якую Гардсервіс, якую стварылі прыватную ў Беларусі. Што гэта? Сведчанне таго, што ўлада нікому не давярае? Я думаю, не так. Я думаю, что изначально они хотели из этой организации сделать на самом деле какой-то ЧВК, и мы не отрицаем, что в будущем, как мы сказали в конце нашего расследования, в будущем, возможно, режим придет к этому. Но на данный момент условия для них просто очень нехорошие, и как мы видим, что никакого заработка по якобы прямому назначению у Гардсервиса вообще нет. Это полностью убыточное предприятие, которое выживает только за счет одного, за счет того, что его тянет, это управделами диктатора, во всех вопросах, что самое интересное, вплоть до покоса травы, побелить бордюры, спилить какое-то дерево, они везде все согласовывают с управделами диктатора. Все как, я не знаю, как в Советском Союзе, как в каком-то законченном месте, просто ты смотришь на это и все, просто по каждое мероприятие протокол совещания, что вот таких-то людей мы определили, что надо там покосить траву, ответственный этот, покрасить бордюр вот этот. И это ты на это смотришь и думаешь, ну а что вообще происходит? Никаких нормальных тренировок не происходит, денег там в организации практически нет. И ты на это все смотришь и понимаешь, что на данный момент это не ЧВК. Але што гэта тады? Бо, па сутнасці, гэтыя людзі пазіцыянуюць сябе як тыя, хто дбае пра бяспеку. Пра бяспеку Віктара Шэймана, хаця б набліжанага да Александра Лукашэнкі, таксама бізнесоўца Алексіна. Хто тады гэтыя людзі, якія атрымліваюць, ну, вы там называеце заробак каля трошкі больш за 4000 рублёў, ці за гэты заробак могуць людзі ахоўваць жыццё? Но здесь надо понимать, что 4000 – это достаточно для Беларуси, это серьезная сумма. Но не для охотника. Да, они получают, эту сумму получает только, можно сказать, высшее руководство. Это
директор, его заместители. Астралкі, тыя людзі, якія носяць зброю, гэта 1600 Там хіба? от 1100 и там до старший инспектор там примерно 2500 белорусских получает. Чым гэтыя людзі могуць быць тады матываваныя? Бо ўсё ж такі, ну добра, для ахоўніка крамы гэта могуць быць вялікія грошы, але для ахоўніка Шэймана? Здесь ситуация в том, что эти все люди ранее работали в различных спецподразделениях. Альфа, Алмаз и так далее. И там зарплаты на самом деле тоже не такие большие. Те же самые офицеры Алмаза получают как офицеры уровня Министерства внутренних дел, то есть на тот момент это было по 2000 примерно белорусских рублей в лучшем случае. И сейчас для них это в любом случае какое-то повышение. Здесь у них есть какая-никакая свобода, они могут немножко приблизиться к этой царской там жизни, посмотреть, как живут богатые, можно так это назвать. И, возможно, их устраивает это все, то, что происходит. Але таксама і трапіць у пэўныя спісы непажаданых асобаў у тым жа еўразвязе, тым больш, што для вас цяпер гэтыя спісы не з'яўляюцца сакрэтнымі. І зноў жа, глядзіце, ці можа быць давер да такіх супрацоўнікаў гардсервісу, бо вы ў сваім расследаванні зусім неадназначна кажаце, што а можа і ў нас ёсць там таксама ўнутры свае людзі. Но откуда мы получили документы? Вот и весь ответ. И мы уже уверены, что там будут сейчас проводиться большие разбирательства. Это видео, как мы видим, нанесло очень серьезный удар по режиму, очень серьезный, потому что они приложили максимум усилий, чтобы удалить это видео. Это уже второй раз, когда видео про градсервис пытаются удалить. Первый раз мы еще делали ранее, несколько лет назад. Это расследование, его удалили, заблокировали на тот момент. Оно собрало около 350 тысяч просмотров тогда. Сейчас же это видео мы вновь уже с новыми фактами, с доказательствами, с конкретными документами, с фамилиями и со всем, чем только можно, предоставили. И мы видим, что режим тотально боится публичности, гласности. Это самое большое, чего боится режим на данный момент. Потому что он понимает, что люди в Беларуси сейчас в очень шатком положении. Они понимают, что как только начнет пустить в холодильниках, люди могут подняться. И они смотрят на все это, и им надо блокировать это. То есть режим этого тотально боится. И мы уверены, что сейчас режим начнет проводить какие-либо спецоперации. И я уверен, что сейчас появится много всякого, можно сказать, нехорошего в отношении, там, может быть, меня, сотрудников Белпола и так далее. И мы просто будем за этим наблюдать и очень будем веселиться, потому что мы понимаем, что это серьезнейший удар по режиму. З аднаго боку, вы кажаце, сур'ёзнейшы удар, але з іншага боку, жывуць сабе Шэйман, Алексін куды лепш, чымся я, чымся вы ў матэрыяльным сэнсе. Ну, добра, зрабілі вы гэта расследаванне, зрабілі, паказалі, і што з гэтага? Очень просто. Теперь давайте посмотрим на это со стороны, например, сотрудников, которые сейчас находятся внутри системы. Серьезные чины различных МВД, в различных МВД, в других структурах, они могут на все это посмотреть, и они понимают, что если мы имеем доступ к такой информации, то, возможно, что-то есть большее просто за проведением этого расследования. И это на самом деле так и есть. И они понимают серьезность, они начинают с нами, в том числе, выходить на определенные контакты, мы получаем определенные сведения. И в нужный момент просто в нашей стране у нас будут свои люди внутри страны и в погонах. То бок не ўсё так роўна ўнутры сістэмы, гэта галоўны пасыл. Это один из важнейших посылов. В системе очень все неровно. Система на самом деле шатается, и сейчас там очень тяжело. Мы получаем очень много сведений от сотрудников внутри системы, которые нам рассказывают, что, во-первых, за Лукашенко никто умирать не будет. Это основной посыл, который нам дают просто из различных структур. Это первый момент. Второй момент. Он всем надоел. Все понимают, что то, что происходит в стране, это ненормально. Мацвей, ён усім надакучыў ужо вельмі даўно, і 2020 год гэта паказаў вельмі добра. Некаторыя актывісты крычаць ужо дзесяцігоддзямі, што рэжым трашчыць па швах. Але рэжым трашчыць, але сядзіць. Да, я знаю таких активистов. Но в данном случае мы можем посмотреть на то, что если они оказывают противодействие, значит, им на самом деле, можно сказать, как раньше говорил бывший министр внутренних дел Шуневич, удар под дых. И мы будем продолжать это делать. Што не ўвайшло ў гэта расследаванне, можете нам здрадзіць? Да, есть моменты интересные. Например, почему мы считаем, что Гардсервис не является там, частной военной компанией, о чем мы несколько раз и говорим в расследовании. Это у Гардсервиса, например, нет своего тира.
им приходится его арендовать, и чаще всего они его арендуют у того же самого Метлы, у него есть фонд памяти Афгана, и у этого фонда они арендуют тир. Мы видим, что в гардсервисе нет никаких тысяч там и тысяч бойцов, которые там готовы в любой момент. 64, так вы называете супрацоўнікі, наколькі тады гэта эфектыўная ўвогуле кампанія? Это вообще неэффективная компания. Зброі там не надта шмат. Не очень немного. И посмотрите, даже мы привели документ, когда они заказывали пошив формы в ИК-4 в женской колонии. У Гомле. 58 комплектов всего лишь. То есть это очень хорошие показатели. Если бы То там бок што были... гэта кампанія для адмывання грошай? Да, да, именно так. И в конце мы доказали это. Единственная цель гардсервиса на данный момент – это просто украсть у белорусов деньги. Посмотрите, ведь БФСО «Динамо» – это та структура, в которую обязаны входить все сотрудники силовых ведомств всей страны. Я, когда был сотрудником, у меня был членский билет, туда надо было раз там в полгода или раз в 3 месяца, если не ошибаюсь, вклеить такую марочку, что я в членский взнос там оплатил и так далее. И все сотрудники, которые только есть, они обязаны туда платить свои взносы. За счет этих взносов и живет «Динамо». А тут просто приходит Метла, приходит Шейман с гардсервисом и говорят: а ну-ка отдайте-ка нам вот эти участки. Окей, хорошо. А эти участки в тот момент в этой столовой располагалась частная организация, которая, если не ошибаюсь, занималась производством полуфабрикатов. И это просто БФСО «Динамо», которое получало с этого прибыль, говорит: да, хорошо, и бесплатно передает это. После этого мы видим по документам, что начинается какие-то происходить передача в собственность гардсервису полную, при этом всем начинаются разрабатываться планы, которые мы в том числе вашему телеканалу передавали, чтобы изучить. Уже есть 3D-рендеры этих, так сказать, многоэтажек, которые там должны появиться. И можно сказать, в финальном документе расследования конкретно показано, что гардсервис со всего этого предприятия получит $5,5 миллионов. Ці варта гэта гульня? 5 мільёнаў у маштабах дзяржавы не такая вялікая сума. Усё ж такі Шейман мае зусім іншыя магчымасці зарабляць. Он, конечно, их имеет, но для нас с вами может быть $1000 большая сумма. Для них то же самое $5,5 миллионов – это серьезная сумма. Это треть новой резиденции Лукашенко. Треть. Будут новые расследования? Конечно, конечно. И мы будем очень сильно бить и бить. И то же самое мы не рассказывали тоже об одном моменте в расследовании. Сейчас гардсервис назначил нового директора. Фамилия его Альшевский. И очень интересно, он тоже выходец из службы безопасности президента, очень много там служил и так далее. Но начали немножко по нему разбираться, смотреть, как оказалось. Жена была первым заместителем председателя комитета госконтроля. Это тот самый комитет, который сейчас большое количество белорусов просто кошмарит за донаты в фонды, за добровольные пожертвования, даже в то время, когда эти фонды еще не были признаны экстремистскими. Жена. А дочка, мы смотрим, 96-го года рождения, и эта дочка уже имеет в Кобрине свой свой частный медицинский центр. Ну что ж, режим усяляк показывае, што будзеце мне служыць, будуць у вас самыя розныя магчымасці. Якім шляхам вы распавядаеце гэта ў вашым расследаванні? Спадарства вельмі рэкамендую, калі яшчэ не бачылі, то абавязкова зазірнуць на старонку Белпол у Ютубе і паглядзець гэтае расследаванне. Дзякую за гэтую размову. Мацвей Купрэйчык, прадстаўнік Белпол. Светлана Тихановская выступила на одной из наибольш уплывовых тэхналагічных канферэнцыяў Еўропы – Лісабонскім веб-самміт. Падчас свайго выступу абраная прэзідэнтка распавяла пра ролю новых тэхналогіяў у беларускім супраціве, ды заклікала гігантаў індустрыі падтрымаць Украіну ў барацьбе супраць расійскай агрэсіі, а таксама аказаць дапамогу беларускім незалежным медыям і ініцыятывам. Цягам свайго 3-дзённага візіту ў Партугалію была сустрэча і з прэм'ер-міністрам краіны Антоніу Кошта. Пра іншыя падзеі тыдня ў нашым аглядзе за 100 секундаў.
Сектору Газа эвакуировали белорусских громадянаў і іхныя сем'і. У МЗС паведамілі, што вечарам у чацвер рэйсам Белаві з Каіру Мінск даставілі 41 асобу, хто здолеў пакінуць палестынскі анклаў. У той жа час тэлеграм-канал «Мотолька помоги» са спасылкай на ўласнай крыніцы паведамляе, што вярнуцца ў Беларусь пажадалі толькі 25 эвакуяваных асобаў. Рэйс з Каіру быў бясплатным на адрозненне ад ранейшай эвакуацыі з Ізраілю, калі грамадзянам Беларусі давялося заплаціць за квіткі $5000 США. У ноч на суботу Фінляндыя закрыла 4 найбуйнейшыя з 9 памежных пераходаў на мяжы з Расіяй. Улады краіны патлумачылі такі крок рэзкім павелічэннем плыну нелегальных мігрантаў, што спрабуюць трапіць у Фінляндыю з Расіяй. Пра гатовасць пайсці на аналагічныя захады таксама заявілі ўрады Нарвегіі і Эстоніі. Беларускае войска прыняло на ўзбраенне комплекс рэактыўнай сістэмы залпавага агню «Паланэс-М», паведамляе прэс-служба Мінабароны. Там зазначаюць, што мадэрнізаваны «Паланэс» можа наносіць адначасовы ўдар па 8 цэлях на адлегласці да 300 кіламетраў. Класы юных пракурораў з'явяцца ў школах па ўсёй краіне, заявіў генпракурор Андрэй Швед падчас адкрыцця аднаго з такіх спецыялізаваных класаў у гімназіі Дзяржынску, дзе з 9классникаў плануюць выхоўваць будучых пракурорскіх работнікаў. Першы клас з такім профілем з'явіўся сёлета ў верасні у Магілёве. У Нью-Йорку на аукцыёне Сотбіс прадалі славутую карціну Марка Шагала «Над горадам». За палатно 1924 года, на якім аўтар намаляваў сябе з каханую Бэлаю над Віцебскам, на аукцыёне змагаліся два неназваныя пакупнікі. У выніку шэдэўр дастаўся пераможцу за $15 600 000. Прапагандысты не спяць і ствараюць ідэалогію, гісторыю, рэчаіснасць. І нават для тых, хто толькі вучыцца чытаць, ужо напісалі кніжку. На гэтым тыдні дзівосны тандем Міністэрства адукацыі і Генеральная пракуратура прэзентавалі школьныя падручнікі пра генацыд беларускага народу. Цікава, навошта тут Генпракуратура, якія яна стандарты задае у адукацыі? Вучэбны дапаможнік генацыд беларускага народу ў гады Вялікай айчыннай вайны прызначаны ўжо для вучняў першага класа. 3 тамы ахопліваюць увесь вучэбны працэс да 11 класа. Так сказаць, ужо з дзяцінства трэба навучыць перапісанай гісторыі. А ўсё насамрэч проста. Гэта ж лукашэнкаўскі генпракурор Андрэй Швед зініцыяваў крымінальную справу. Кажа, што на падставе факту генацыду насельніцтва Беларусі ў гады вайны і пасляваенны перыяд. Мінула амаль 80 гадоў. Чаму ж пракурор Швед абудзіўся толькі цяпер? Раней гэта яго не турбавала? Насамрэч, гістарычная справядлівасць тут другасная. Неабходна стварыць сувязь нацыстаў, якія знішчалі беларусаў з сучаснымі беларусамі, якія змагаюцца за незалежнасць. Лукашенка нібыта гарант спакою, а змагары вось такія ворагі. Усё так, спадар Швед? І адказала на гэты ваш удаваны пошук генацыду абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская, якая слушна падкрэсліла, што генацыд адбываецца проста цяпер. І вось што яна кажа. У турмах, дзе палітвязняў пазбаўляюць дапамогі, медыкаментаў і рэчаў першай неабходнасці, асуджаючы на павольную смерць. У РАУС, дзе з людзей сілай выбіваюць паказанні і змушаюць запісаць пакаянныя відэа. У школах, ва ўніверсітэтах, дзе людзі ў пагонах падмяняюць адукацыю на ідэалогію і ломяць лёсы маладых людзей за любыя спробы пайсці супраць сістэмы. Усё гэта і ёсць генацыд. Гэтым, спадар Швед, не хочаце заняцца, не? Бо і вы за гэта ўсё адказнае. І ўжо з пракурора сядзеце на лаву падсудных. Але, як кажа Святлана Ціханаўская, што б вы не рабілі, мы, беларусы, ведаем праўду, ведаем гісторыю і памятаем сваіх герояў. А таму вы можаце пісаць свае падручнікі і перапісваць гісторыю колькі заўгодна. Іх месца рана ці позна на сметніку гісторыі, як і кожнага з вас, вінцікі сістэмы. Але пакуль яны ладзяць баль, таксама на гэтым тыдні суд Жыткавіцкага раёну прызнаў экстрэмісцкімі матэрыяламі двухтомнік Вінцэнта Дуніна-Марцінкевіча, драматычныя творы, вершаваныя аповесці і апавяданні. Вось такія літаратуразнаўцы у Жыткавічах.
Што гэта? Бязглуздасць, сляпое шчараванне перад цэнтрам, загад. Галоўнае, каб дагадзіць, яны гатовыя на ўсё. Скрэсліць, забараніць, зруйнаваць, перапісаць. Можа, наступны крок – забарона ўсёй беларускай класікі, мовы, культуры, гісторыі, беларусаў, нарэшце, і беларускай Беларусі. Яны могуць, але ці можам мы, беларусы, дапусціць гэта? Ведаюць сваю гісторыю, чытаць сваіх класікаў, гаварыць сваёй мовай, быць беларусамі насуперак усяму і ўсім. Гэта тое, што ўнутры нас і забароне не падлягае. 10 дзён таму праваабаронца вясны Олег Мацкевіч вымушана пакінуў родны Барысаў і Беларусь. Гэтаму папярэднічалі некалькі брутальных вобшукаў у ягонай кватэры, а таксама затрыманне. А непасрэднаю нагодаю для ад'езду сталася з'яўленне імя Олега Мацкевіча ў распаўсюджаным КДБ спісе. У ім асобы, якія нібыта маюць дачыненне да так званага экстрэмісцкага фармавання, а насамрэч барысаўскага СМІ «Экспрэс Лайф». Цяпер Олег Мацкевіч за мяжой Беларусі ў бяспечным месцы. Ён мае спадзеў працягнуць праваабарончую дзейнасць, а таксама выказвае упэўненасць, што вернецца на радзіму. І ўжо цяпер спадарства праваабаронца Олег Мацкевіч з намі на відэасувязі. Вітаю, спадару Олег. Добрый вечер. Цешуся, што вы ў бяспецы, але, на жаль, але ў той сітуацыі, якую маем на шчасце, не ў Беларусі. Як выглядае сёння праца праваабаронцы? Бо, падаецца, з 2020 года тое, што мы назіраем, пра што мы распавядаем, кожны дзень у нашых эфірах, гэта тое, што немагчыма ўявіць. Працаваць там. Ну, сегодня праца правоабаронцы, в принципе, залежыць ад таго, наколькі дзейсная сувязь наладжана паміж ахвярамі, тымі, хто падвяргаецца рэпрэсіям Беларусі, і людзьмі, якія займаюцца абаронай правоў. Гэта, в принципе, не ўплывае, і на гэты чыннік не ўплывае фізічная прысутнасць, скажем, у пэўным месцы. Хутчэй, тут вялікі чыннік, такі значны чыннік, гэта наладжаныя каналы сувязі. Таму можна сказаць, што, в прынцыпе, не абавязкова знаходзіцца ў Беларусі, каб займацца абаронай правоў чалавека, абаронай правоў беларусаў. Але ж вы знаходзіліся і вельмі моцна рызыкавалі. Навошта? Ну, былі, канешне, былі свае прычыны ў мяне. Не хацелася пакідаць радзіму, не хацелася пакідаць той асяродак, да якога ты ўжо прызвычаіўся, дзе прырос душой, так бы мовіць, сэрцам. Людзі, которые засталіся там не толькі на волі, мае сябры, людзі, которые сядзяць зараз у турмах, которых катуюць. Калі я знаходзіўся ў Беларусі, было адчуванне, што я знаходзіўся недзе побач з імі. Зараз такое адчуванне, канешне, знікла. Спадару Олег, прававое поле, як мы назіраем, цалкам адсутнічае. Ці штосьці яшчэ ёсць, за што можна змагацца метадамі права ў Беларусі сёння? Цяжкае пытанне, канешне. Ёсць інстытуцыі, міжнародныя інстытуцыі, куды можна звяртацца, каб фіксаваць все тыя злачынствы, которые зараз адбываюцца ў Беларусі, которые ўлада робіць супраць сваіх грамадзян. Разбурае грамадства, разбурае все дзяржаўныя інстытуцыі, разбурае грамадскае жыццё і фактычна разбурае Беларусь. Гэта адзін з такіх важных, на мой погляд, інструментаў міжнароднай інстытуцыі, з дапамогай которых у будучым магчыма будзе прыцягнуць да адказнасці ўсіх тых злачынцаў, которые зараз гэта робяць, і пабудаваць лепшую будучыню. А гэта будзе абавязкова.
Гэта уласна вось тое, што вы кажаце, праца праваабаронцаў, якія ўсцяж застаюцца ў Беларусі, рызыкуючы кожны дзень сваім здароўем, сваёй свабодай, нават магчыма і жыццём. Па сутнасці гэта тое, што вы рабілі, тое, што вы робіце, збіранне па зярнятку вось гэтых доказаў дзеля таго, каб ініцыяваць потым будучыя працэсы, бо без вашай працы гэта ўсё будзе немагчыма, хіба так? Так. Назапашванне фактаў, назапашванне фактуры, доказаў, назапашванне інфармацыі неабходнай. Таму, менавіта таму, я думаю, гэта асноўная прычына, чаму бесяцца так тыя органы, якія лічаць сябе зараз праваахоўнымі, чаму іх так бесіць праца праваабаронцаў. Калі вы ўсё ж такі зразумелі, што далей там заставацца немагчыма, што, добра, обшукі там адбываліся, але ўсё ж такі ёсць пэўная рыса ці, можа, пэўнае папярэджанне, што вы павінны пакінуць Беларусь? Ну, тут ужо як бы папярэджанне было відавочнае, калі я занесены ў спіс людзей, якія займаюцца экстрэмісцкай дзейнасцю. Зразумела, што крымінальная справа альбо ўжо ёсць, альбо вось-вось будзе. Ну, гэта кухня мне ўжо невядомая і нікому невядомая. Таму чакаць, пакуль прыйдуць, пагрукаюць у дзверы і ўжо апрануць кайданкі не на сотні, а на гады, конечно, я не стал. Да гэтага было адчуванне такое, што быў я пад ціскам, але было такое адчуванне, што ўсё ж такі мяне не пасадзяць менавіта па крымінальнай справе. Такой, ведаеце, рэжым лайт. Што далей, якія планы? Планы, я думаю, што я не адзінокі тут, і не я першы, не я апошні, на жаль. Чалавек, які выехаў з Беларусі і который вымушаны зараз наладжваць сваё жыццё і наладжваць сваю працу за мяжой. А планы, я думаю, такія ж самыя, як і ў большасці беларусаў, нармальных беларусаў, якія застаюцца ў Беларусі. І тых людзей, которые выехалі па палітычных матывах з Беларусі, гэта працаваць дзеля будучыні Беларусі, дзеля таго, каб все ж таки настаў той час, аб якім мы марым все, і все гэта засталося ў нашых толькі нейкіх страшных снах. Кажа праваабаронца Олег Мацкевіч. Дзякую за вашу справу і дзякую за гэтую размову. А гэта тыдзень з Сергеем Пацасонным і далей у нас. Рэжым нероўна дзеліць за крымінальныя злачынствы умоўныя і невысокія выракі, а за палітычныя правіны, якія не нанеслі шкоды, гады турмы і ўзмоцнены рэжым. Збіраем прыклады і параўноўваем. Я ведаю, што, напрыклад, тыя супрацоўнікі МУЗ могуць да суддзі напісаць на дакументах, колькі трэба гадоў даць гэтаму чалавеку. Ёсць ужо распрацавана сістэма такіх кодаў і шыфраў. І гэта ўсё працуе. Мы вяртаемся ў 30-е гады. Супрацоўнічаў з інфармацыйным агенцтвам «Белапан» у якасці аператара. Служыць мінамётчыкам і ўдзельнічае ў боях ва Ўкраіне. Эксклюзивная размова з ваяром Андреем Корсаком. Это ОПГ, которая засела у власти, она просто так не уйдет. Тут... Так что, ребята, если вы хотите, мы не несем вам войну, мы несем вам вольность, мы несем вам свободу. Так что поддержите нас, пожалуйста, в нужное время, и это все очень быстро закончится. Ізноў на тыя ж граблі. Праблемы з бяспекай у асяродку беларускіх дэмакратычных сілаў відавочныя даўно. Аднак і цяпер мы не бачым якіх-кольвек сур'ёзных захадаў, каб тыя праблемы пераадолець. Падчас семінару па бяспецы ў беларускім моладзевым хабе да зум-канферэнцыі падключыўся КДБшнік. Гэта стала магчыма з-за таго, што лукашэнкаўскія спецслужбы, як кажуць, цэлы год маніпулявалі эміграваўшым летась у Польшчу актывістам БХД з Магілёву і чальцом каардынацыйнай рады Олегам Аксёнавым. Сам спадар Аксёнаў з'явіцца ў нашай студыі праз момант. Пытанняў
вельмі шмат, а прапагандысты пакуль хваляцца поспехам звычайнага разводу. Паводле версіі прапагандыстаў АНТ, КДБшнікі пад выглядам супрацоўніка падліковай палаты еўразвязу год таму прапанавалі Олегу Аксёнову вакансію. Маўляў, трэба папрацаваць пазаштатным аўдытарам палаты, а менавіта здабываць інфармацыю пра тое, наколькі мэтава беларускія дэмакратычныя структуры за мяжой выкарыстоўваюць еўрапейскія гранты. Олег згаджаецца, адпраўляе рэзюмэ, яго запрашаюць на трэнінг у Zoom. Тое, што так званая вучоба чамусьці праходзіць на расійскай мове, мужчыну не спыняе. Какие мероприятия, какого плана интересуют? Политические, общественные, культурные? Цягам года Аксёнов наведвае мерапрыемствы дэмакратычных сілаў і дасылае здабытую інфармацыю, быццам бы ў падліковую палату еўразвязу, а насамрэч у КДБ. За справаздачы ён атрымоўвае ганарары. Гэты сцэнар выкрылі самыя КДБшнікі напярэдадні. У беларускім моладзевым хабе ў Варшаве быў арганізаваны семінар у справе бяспекі, дзе сярод іншых павінен быў выступіць прадстаўнік той самай падліковай палаты. Аднак замест яго ў Зуме з'явіўся намеснік начальніка следчага ўпраўлення КДБ Константин Бычак, які публічна падзякаваў Аксёнову за супрацу і стаў пагражаць прысутным. Самым благоразумным с вашей стороны будет явиться с повинной в компетентные органы и покаяться. Раней у сцэнар аператыўных гульняў лукашэнкаўскіх КДБшнікаў і прапагандыстаў трапляла яшчэ адна сябра каардынацыйнай рады Вольга Кавалькова. Ёй прапанавалі фінансаванне ў тым выпадку, калі яна пагодзіцца стаць новым тварам беларускай апазіцыі, а ў выпадку палітычнага трыумфу падзеліцца з расейцамі беларускімі прадпрыемствамі. Прынамсі, гэтак выглядала тая размова ў версіі прапагандыстаў. Прапагандысты зрабілі заяўку напярэдадні. У гэтыя хвіліны адбываецца эфір на ОНТ і мае быць яшчэ больш матэрыялаў. А ў нашай студыі сябра каардынацыйнай рады спадар Олег Аксёнов і герой гэтых матэрыялаў. Вітаю. Дзень добрый. Спадару Олег, герой матэрыялаў, агент КДБ, інфарматар, хто? Ну, ведаеце, хутчэй за ўсё чалавек, які дапусціў у сваёй дзейнасці неуважлівасць да тых прапаноў, якія атрымліваў. І такім чынам патрапіў у гэтую пастку. Вас проста развялі? Так, то быў развод. Цягам года, як яны кажуць? Да, фактычна з канца мінулага года. Ці вы адчуваеце ў гэтай сітуацыі сябе ў якасці ахвяры, ці ўсё ж такі абдумалі, бо, напэўна, 24 апошнія гадзіны былі вельмі ў вас неспакойныя і ўсё гэта абдумваеце. Ці адчуваеце, што таксама ёсць і уласная віна? Так, 100%. Яшчэ раз кажу, гэта моя неуважлівасць. Зараз, калі вяртаючыся назад, то за гэты час ужо знайшоў 4 такіх моманты, па якіх можна было здагадацца, што штось нечыста, і пры больш дакладнай праверкі і ацэнкі тых прапаноў, якія прыходзілі, можна было зразумець і зрабіць высновы. Таму у вас не ўзнікла пытанняў цягам гэтага году, калі ў прапагандзе, напрыклад, нават у заяўцы матэрыялу гучыць гэты момант. Збірайце матэрыялы, якія б дыскрэдытавалі дэмакратычныя сілы. Ну, гэта сігнал. Справа ў тым, што тое, што прагучала ўчора в эфірі, частка проста хлусня. Там взяты сапраўдныя моманты, справаздачы, сапраўдная, так сказаць, супраца. Гэта тыя справаздачы, якія вы пісалі? Да, я захапіў з сабой некалькі, каб зачытаць і паказаць, што насамрэч адбывалася. Колькі было такіх справаздачаў? Якога кшталту? 5 справаздач такіх. Яны кажуць, што пра 4 яны гавораць, але ў сённяшнім матэрыяле мае быць значна больш. Не. 5 гэтых самых, 5 справаздач было. Ці вы, як чалавек з вялікім досведам, будучы ў палітыцы і ў Беларусі, не бачылі, што гэта почерк КДБ? Пісанне справаздачаў – гэта тыповыя КДБшныя механізмы?
Ну, ведаеце, Што зацьміла? я ведаю, як працуюць аўдытары еўразвязаўскія, то сапраўды... Як КДБшнікі? Не, сапраўды было падобна, вось гэты аркуш, які, тыя пытанні, якія тут пазначаны, яны тычацца фінансавай дзейнасці больш, аб чым і была размова напярэдадні. У пачатку у мяне быў шэраг сустрэч з сапраўднымі еўрадэпутатамі. Вось адна з гэтых размоў, адна з гэтых сустрэч была выкарыстана для гэтай аперацыі, скажем так. Чалавек, які патэлефанаваў, прадставіўся нібыта по рэкамендацыі ад гэтага еўрадэпутата. Вось, і далей пайшла размова пра тое, што вось мы вам прапануем працу, а перад гэтым трэба прайсці некалькі тэставых заданняў. Было распаведзена, якім чынам гэта будзе праходзіць, вось, што патрабуецца. Ну і напрыканцы трэба было ўжо прымаць рашэнне аб тым, што вось сапраўды будзе прапанована праца, і пераходзіць на гэту працу. Праца пісаць, ну, мякка кажучы, даносы. Ну, я не думаю, што гэта выглядае... Можна называць гэта аўдытам, але гэта даносы. Ці даносы, як вы кажаце, як яны кажуць, у гэту камісію еўразвязу ці у КДБ, але сутнасць тая. Чаму вы аказаліся гатовымі на пісанне гэтых рэчаў? Яшчэ раз скажу, размова ішла не пра даносы, а пра аўдыт. Аўдыт гэта... Аўдыт, які выглядае як даносы. Вызначэнне, як сказаць, правільнасці выкарыстання выдзеленых сродкаў. Гэта нармалёвая практыка, яна праходзіць усюду. І падчас сваёй дзейнасці Беларусі я таксама з гэтым сутыкаўся, прыязджалі аўдыты, так што гэта абсалютна нармалёва і не выклікае ніякіх падазраў. Калі цікава, я могу зачытаць вось адзін з гэтых так званых адчётаў. 2.07.23 Варшава, Дольны касцёл, пляц трох крыжоў. Арганізатар мерапрыемства. Ініцыятыўная група. Далей ідзе пералік ініцыятыўнай групы. Віталій Макаренко, Анатолій Фёдораў, Дмітрий Салаўёў, Олег Аксёнаў. Я таксама быў арганізатарам гэтага мерапрыемства, таму я... Ну, то як вы можаце быць аўдытарам і арганізатарам? І тут не канфлікт інтарэсаў, ці не ўзнікае тут таксама пытанне? Тут, яшчэ раз скажу, шэраг такіх момантаў, на якія трэба было звярнуць увагу, яны, конечно, існуюць. Але ж на той час гэта не бачылася. Цягам года вы не заўважылі нічога падазронага? Не, па-першае, гэта ж былі мерапрыемствы там месяц, потым мог прайсці 1,5-2 месяца. Наступнае такім чынам. Гэта не было там запар, усё гэта. А можа, вы не хацелі заўважаць, бо атрымлівалі проста добры заробак? На той час ніякага заробка я не атрымліваў. Калі вы атрымалі першую суму? Першая сума, дакладна зараз не адкажу, но яна была зусім недаўна. Гэта была, як, скажем так, аплата таго, што было зроблена папярэдня. А да гэтага проста ішлі размовы пра тое, што ну да, вось мы зафіксавалі, добра, ёсць там памылкі. Ну, на якую суму вы напісалі справаздачы ў КДБ? 250 еўра па 50 еўра за справаздачу. Вельмі непрыемныя сёння грошы. Вельмі непрыемныя сёння для вас гэтыя грошы. Ну, гэтыя грошы пайшлі на справу, на працу, так што... Але ж, ну да, конечно. Ведаеце, Александр Лукашенко таксама шмат крывёй зарабляе грошай, кажа, што ідуць на справу, то можна і так падыходзіць да гэтага. Ці справа Ольгі Кавальковай, калі на БТ ужо з'явіўся рэпартаж, дзе прапагандыстка перапраналася і па сутнасці зрабіла той жа самы трык, як з вамі. Не запалілася чырвоная лямпачка для вас? Не, шчыра кажучы, не запалілася, бо на той момант быў заняты працай, рыхтаваўся вось да гэтага семінара, які павінен быў адбыцца, а гэта павінна была быць... Семінар па бяспецы, дзе з'явіўся КДБшнік? Да, гэта павінна была быць серыя семінараў, таму падрыхтоўка патрабавала сур'ёзных дамаганняў.
Ну, вельмі сур'ёзна, як бачна, атрымалася, бо з'явіўся у гэтай сітуацыі намеснік старшыні следчага ўправлення КДБ Константин Бычок у вас на семінары. Вельмі сур'ёзна падрыхтаваліся. Да. Ёсць такое. Што ў гэтай сітуацыі атрымліваецца, што гэтыя семінары па бяспецы гэта прафанацыя? Семінары бяспецы гэта першы семінар па бяспецы. Такія семінары патрэбны і абавязкова будуць ладзіцца, таму што вось такі прыклад можна лічыць гэта як практычнае пасобе да гэтага семінара. Для вас вельмі каштоўная гэта практычная... Да, для мяне гэта вельмі каштоўная, таму што вельмі шмат укладзена і вельмі шмат зараз перажыта. Ці сёння у вас ёсць шкадаванне, што па сутнасці вы шкодзілі беларускім справам? Ці ўзнікае такая думка? Абсалютна не, таму што калі вы паглядзіце далей гэту справаздачу, то тут няма абсалютна нічога, як і ў астатніх, што выходзіла б за межы публічнасці. Усе тыя матэрыялы, усе тыя дадзеныя, якія тут прапісаны, яны фактычна ўсе прайшлі праз сродкі масавай інфармацыі. Гэта было адчыненае мерапрыемства, ніякіх дадзеных. Калі вы нам дасце гэтыя справаздачы, я ахвоча іх вазьму дзеля таго, каб размясціць у нашых тэлеграм-каналах, на нашых рэсурсах. Альбо фотаздымкі зробім пасля эфіру дзеля таго, калі цікава, да, калі ласка. Гэтыя справаздачы зрабіць публічнымі, абавязкова гэта зробім, канешне ж. Але таксама за гэтыя справаздачы трэба памятаць, вы ўсё ж такі атрымалі грошы. З якіх рахункаў ці рахунку прыходзілі гэтыя сродкі? На дадзены момант я не магу адказаць на гэта пытанне, бо гэта пытанне зараз адпаведных службаў. Службаў польскіх? Прабачце, так. А што тычыцца таго, што гавораць прапагандысты, што вельмі шмат таксама не толькі гэтых справаздачаў, але дыктафонных запісаў, якія яны маюць. Вы пісалі гэтыя сустрэчы, спатканні, размовы на дыктафон і перадавалі па сутнасці ў КДБ. Гэта якраз тая частка, якая адносіцца да абсалютнай хлусні. Ніякага дыктафону ў мяне ніколі не было, я ніколі нікога не запісваў. То бок прапаганда нічога не мае? Абсалютна. Значыцца, размова можа ісці толькі пра мае размовы з так званым Андрэем, які быў прадстаўніком для мяне. І быў турам. Для мяне ён быў прадстаўнік камісіі Еўразвяза по фінансавых пытаннях. Але фізічна прапагандыст тур? Так, як высветлілася. То бок тая інфармацыя, якая ішла ад вас, гэта тое, што ёсць у гэтых справаздачах і ў размовах. Так, у размовах фактычна амаль нічога. У размовах абмеркавалася толькі, што былі размовы, дзе ставілася ўвагу, што няма фінансавай інфармацыі, бо у тых пунктах, якія тычацца фінансавай інфармацыі, звычайна пісалася вось такім чынам. Звестак не маю, бо сапраўды я не меў звестак, я прыходзіў на мерапрыемства. А можа, па гэтаму прапаганда і вырашыла зліць вас таксама, бо па сутнасці вы не прыносілі ніякай інфармацыі, а трэба было... Хутчэй за ўсё так. І плаціць яшчэ. У мяне таксама ўзнікае пытанне. То бок той матэрыял, які можа ў гэтыя хвіліны нават ідзе на ОНТ, ці ў тым матэрыяле не прагучыць ніякіх дыктафонных запісаў, перададзеных вамі? Яшчэ раз адказна кажу, што ніякага дыктафона ў мяне ніколі не было, я ім не карыстаюся. Усё, што было зроблена з дапамогай тэлефона, гэта некалькі здымкаў зала на адным з паседжанняў са спіны. То трэба было пацвердзіць, паказаць фотаздымкам, каб можна было палічыць колькасць людзей, колькі прысутнічала ў зале. Яшчэ раз кажу, я звяртаў увагу ў гэтых адчётах. Твары людзей... Не. Твары людзей патраплялі толькі тых, хто быў уперадзе. Але ж на гэтым мерапрыемстве, другое мерапрыемства, гэта прэс-канферэнцыя. Усе іх твары, усе іх яны прайшлі праз... Таксама яны, прапагандысты, агучваюць цэлы спіс прозвішчаў тых людзей, якія хадзілі на мерапрыемствы і кажуць, што маюць гэты спіс нібыта дзякуючы вам.
Вось першы спіс я вам уже зачытаў. Тым ліку і маё прозвішча. Ён у вольным доступе праз усе сродкі масавай інфармацыі. Тое, што другое мерапрыемства, прэс-канферэнцыя, таксама спіс гэтых людзей у агульным доступе. Так што ніякай карысці фактычнай. Спадару Олег, ці сёння з перспектывы таго, што здарылася, вы нічога не жадаеце сказаць тым людзям, якім маглі нашкодзіць сваімі дзеяннямі? Ну, па-першае, я испытываю, конечно, адчуваю маральную адказнасць за гэта. Але ж яшчэ раз звяртаю ўвагі, што прамой шкоды нікому я не прынёс. А дэмакратычным сілам, а дэмакратычнаму руху, а беларусам у эміграцыі. Таму як глядзяць беларусы ў Беларусі на гэта на ўсё? Ведаеце, яшчэ патрэбен час, каб усё гэта ўспрыняць, прапусціць ужо на больш спакойны розум. То бок словаў прабачэння не будзе? Слова прабачэння я прынёс учора тым людзям, якія знаходзіліся в аўдыторыі. Далей я не думаю, што гэта патрэбна. Можна зрабіў для сябе высновы. Я бачу шмат зваротаў да сябе. Сёння тэлефон працуе цэлы дзень без перадыху. Тыя людзі, якія з'яўляюцца сапраўды сябрамі-паплечнікамі, яны ўсё добра зразумелі. Ці гэтыя разводы і Ольгі Кавальковай і ваш павінен азначаць і для вас, і для Кавальковай канец у палітыцы? Была такая думка учора, была думка больш глыбокая, насамрэч. Але ж тыя людзі, якія працуюць са мной, якія мне давяряюць, пераканалі ў тым, што не, гэта будзе падарунак для тых. То бок вы застаецеся ў каардынацыйнай радзе і будзеце туды абірацца зноў? Па-першае, я ад пачатку хацеў сказаць, што я не з'яўляюся сябрам каардынацыйнай рады. Я не маю да яе ніякага дачынення. Гэта памылка. А будзеце туды абірацца? Не, не збіраюся. То бок... Я займаюся крышачку іншымі справамі. Вось я з'яўляюся сябрам аргкамітэта па стварэнню нацыянальна-дэмакратычнай платформы. Палітсавет адбудзецца паседжанне некалькі дзён наперад. Вось, але ж ужо ўсе высказаліся. Дзякую перадусім за тое, што вы таксама выказаліся ў нас і не пабаяліся прыйсці ў гэтую студыю. Бо гэта вельмі істотна і вельмі важна не хавацца таксама ад публічных пытанняў і ацэнак. Олег Аксёнаў, госцем у нас у тыдні. Вельмі ўдзячны за магчымасць з такога эфіру. Дзякуй вялікі. Дзякую. А цяпер пра тое, чаму крымінальнікам быць карысней, чымся палітычным вязням. У рэйтынгу грамадзянскіх свабодаў Беларусь паводле Freedom House ніжэй за М'янму, Судан і Венесуэлу. Колькасць палітвязняў расце. За каментар у інтэрнэце ці значак з нацыянальнай сімволікай на аватарцы профілю ў сацыяльных сетках вы можаце на гады трапіць у зняволенне. Між тым, сапраўдныя крымінальнікі, рабаўнікі, гвалтаўнікі, забойцы атрымліваюць часам значна больш лагоднае пакаранне, чымся палітвязні. Адрозніваецца і стаўленне адміністрацыі турмаў ды калоніяў. І зноў не на карысць асуджаных па палітычных матывах. Уладзіслаў Корсак працягне. Гэта кадры з Рагачова сёлетняга 1 жніўня. Асоба, якая збівае 53-гадовую жанчыну-касіра рукамі і калькулятарам, 39-гадовы мясцовы жыхар. Яму не спадабалася, што ў чэку была паказаная толькі агульная сума за спажытую ежу без разбіўкі на стравы. На гэтым тыдні яго судзілі. Прысуд 2 гады і 6 месяцаў хатняй хіміі. Жыве Беларусь! Цяжка не параўнаць гэта з палітычнымі прысудамі. Так, у канцы кастрычніка трое музыкаў з гурта «Торбэнд» атрымалі тэрміны ад 7,5 да 9 гадоў калоніі ўзмоцненага рэжыму. Проста за сваю творчасць.
Як калісьці існаваў там расстрэл за крадзеж сацыялістычнай маёмасці без прывязкі там да цяжкасці гэтага злачынства, то і зараз гэта інструмент рэпрэсіі, запужвання, і таму ён ніяк не суадносіцца з іншымі нормамі, прынцыпамі і падыходамі ў крымінальным кодексе, таму што гэта ўжо не пра навуку, не пра закон, не пра права, а пра зброю ў руках у рэжыма. У дачыненні да экстрэмісцкай так званай дзейнасці прысуды выносяцца з улікам маштаба, напэўна, фігуры ў кожнай канкрэтнай справе. Яшчэ для параўнання. Да 5 гадоў пазбаўлення волі асуджаны мужчына за разбойны напад з нажом і кавалкам цагліны на жанчыну ў Менску. Ён прыклаў нож да горла жанчыны і адабраў яе сумачку. Разам з тым 5 гадоў калоніі атрымалі, напрыклад, нашыя калегі Павел Вінаградаў, Ірына Слаўнікава, Уладзімір Мацкевіч і яшчэ 108 палітзняволеных. У Гомлі 7 разоў асуджаны рэцыдывіст атрымаў 12 гадоў калоніі за нанясенне цяжкіх цялесных незнаёмай дзяўчыне, якая адмовілася аддаваць яму грошы і тэлефон. Ідэнтычнае пакаранне за прафесійную дзейнасць атрымалі працаўніцы парталу Тутбай Марына Золатава і Людміла Чэкіна, а з імі яшчэ 21 палітзняволены. 15 гадоў атрымаў Відзьбіч за забойства 15-гадовай дзяўчынкі, з якой да гэтага меў сексуальныя стасункі. Праз рэўнасць ён выкінуў яе з 3-го паверху. Устанавілі, што да гэтага злачынец таксама меў сексуальныя стасункі з яшчэ, прынамсі, 2 непаўналетнімі. Такое ж пакаранне ў Беларусі можна атрымаць за блогерства, як атрымалася з Ігарам Лосікам і яшчэ 10 палітвязнямі. На ідэнтычны тэрмін завочна асуджаная абраная прэзідэнтка Святлана Ціханаўская. Я ведаю, што, напрыклад, тыя супрацоўнікі МУЗ могуць да суддзі напісаць на дакументах, колькі трэба гадоў даць гэтаму чалавеку. Ёсць ужо распрацавана сістэма такіх кодаў і шыфраў. І гэта ўсё працуе. Мы вяртаемся ў 30-е гады. Паводле праваабаронцаў, палітзняволеныя зазнаюць перыядычны ціск, не заўсёды атрымліваюць пошту і перадачы. Стаўленне ж да іх куды горшае, чымся да забойцаў і крымінальных рэцыдывістаў. Яны пастаянна знаходзяцца пад наглядам, да іх вешаюць там рознакаляровыя біркі, як і да яўрэяў падчас Другой сусветнай вайны. Ось іх задача того опера, які за імі назірае, знайсці парушэнні, за што заўгодна, і за гэтае парушэнне яго пакараць. Пасадзіць у ШИЗА, напрыклад, замяніць яго пакаранне больш жорсткім, узбудзіць новую крымінальную справу і так далей. То есть гэтых людзей пастаянна катуюць. Акрамя дабрачынных ініцыятываў для дапамогі палітвязням ды іхным сем'ям, дэмакратычныя структуры займаюцца дакументаваннем злачынстваў і фіксаваннем датычных да іх асобаў. Узбуджаюцца крымінальныя справы, падаюцца заявы на ўзбуджэнне гэтых справаў не толькі ў дачыненні сілавікоў, так званых, якія непасрэдна выконвалі нейкія дзеянні ў дачыненні да людзей, але і ў дачыненні да суддзяў. Больш за 1000, калі я не памыляюся, асоб пералічаны ў спісе датычных да палітычна матываваных прысудаў, і па заканчэнні пэўных працэдур, тут, канешне, не толькі юрыдычны фактор важны, а і палітычны складнік. У любы момант гэтыя людзі могуць трапіць у спісы не толькі візавыя, санкцыйныя, эканамічныя, але і ў міжнародны вышук Інтэрпола, таму што яны з'яўляюцца саўдзельнікамі злачынстваў. Паводле праваабарончага цэнтру «Вясна», колькасць палітзняволеных у Беларусі на сёння амаль 1500 асобаў. Пры гэтым з розных прычынаў далёка не ўсе асуджаныя паводле палітычных матываў атрымліваюць гэты статус. Уладзіслаў Корсак, Белсат. На мінулым тыдні мы ўзгадывалі Рамана Бандарэнку. 3 гады пасля гібелі. 12 лістапада яго збілі да смерці ў ўласным двары на плошчы Перамен у Менску. А ўсё таму, што маладзён выйшаў бараніць нацыянальную сімволіку, якую зразалі ягоныя забойцы. Давайце яшчэ раз прыгадаем гэтыя твары. Прэсавая сакратарка Александра Лукашэнкі Наталля Эйсмант, гэта яна вядома як Масандра і арганізатарка рэйдаў па пратэставых дварах. Дмітрый Баскаў, ейны верны хаўруснік, тагачасны кіраўнік Федэрацыі хакею Беларусі ды трэнер каманды Лукашэнкі. Дмітрый Шакута, таксама трэнер Баскава, некалі шматразовы чэмпіён свету па муай-тай
І вось на гэтым апошнім мне б хацелася спыніцца асобна. Годныя беларусы ў трэцюю гадавіну гібелі Рамана Бандарэнкі вельмі шмат напісалі ў сеціве, размяшчалі фотаздымкі, таксама гэтая тэма была галоўнай у незалежных СМІ. Іншая справа на дзяржаўным тэлебачанні. На тэлеканале «Беларусь-1» менавіта ў дзень гібелі Рамана Бандарэнкі выйшла шоу «Героі перазагрузка». І ўсё б нічога, толькі вось адзін з удзельнікаў праграмы гэта менавіта забойца Рамана, Дзмітрый Шакута. А вядоўца – унучка Александра Лукашэнкі. Вы лічыце, што гэта выпадковасць? Мяркую, не можа быць такіх супадзенняў. Яны не толькі цудоўна ведаюць, хто забойца, але і адмыслова, акурат у дзень забойства робяць з Шакуты героя на тэлебачанні. Гэта ўжо нават не цынізм, а пляванне беларусам у твар з нахабнай усмешкай. А што вы нам зробіце? Абесчалавечванне прайшло мяжу невяртання. У крыві жывуць яны, на крыві выхоўваюцца іхныя дзеці. Лукашенко збудаваў сістэму, дзе забойца – герой, а ахвяра – сама вінаватая. Але ўсцяж гэтая ахвяра Рамана Бандарэнкі ім не дае спакою. На гэтым тыдні стала вядома, што дабраліся да Жыровіцкага манастыра. Там, аказваецца, была фрэска, якую ў якасці дыпломнага праекту намаляваў мастак Раман Бандарэнка. Фрэска была і шыльда з прозвішчам, але фрэску замалявалі, шыльду знішчылі. І зноў мяркуеце, выпадковасць. А гэта ўжо са згоды і па ўказцы царкоўнікаў, якія на чале з мітрапалітам Веньямінам верна служаць не Богу, а ўзурпатару. Некалі і мне даводзілася бываць некалькі разоў у Жыровічах. Месца унікальнае. Там я пабачыў ікону жыровіцкай Божай маці. Там на канферэнцыі нам па-беларуску чытаў вершы паэт Зніч. І гэтае месца такім застанецца. Што б ні намагаліся зрабіць з ім часовыя служкі. Часовыя, бо веру, прыйдзе час на сапраўдных герояў і на расплату для забойцаў. 29 лістапада ў Кіеве пройдзе канферэнцыя «Шлях да волі». Гэта мерапрыемства нацыянальна-вызвольнага руху Беларусі. Прыём заявак працягваецца. А якія яшчэ навіны ў беларускіх ваяроў? Агляд прэсавай службы палка Каліноўскага вашай увазе. Вітаю! Вы глядзіце штотыднёвы выпуск навін палка Каліноўскага. Мы з радасцю паведамляем, што аб'яўлены намі збор на трал для медэвакуацыі закрыты. Мы дзякуем кожнаму, хто дапамагаў. Асобная падзяка блогерам Балаганаў і Марчин. Добрых людзей больш. У хуткім часе мы набудзем трал і ў сацыяльных сетках палка дадзім справаздачу. Дарэчы, збор на дрон і 2 антэны для палкавога БПЛА імя Мікіты Краўцова працягваецца. Траціна збора ўжо закрыта. Уклад у агульную справу кожнага з нас вельмі важлівы. Разам да перамогі. Медрота палка працягвае працаваць на давераным накірунку фронта, аказваючы падтрымку баявым падраздзяленням. Палкавое БПЛА імя Мікіты Краўцова на мінулым тыдні займалася аэравыведкай, пошукам цэлей і пазіцый ворага. Падраздзяленні батальёна «Літвін» працягвалі актыўную працу на адным з накірункаў фронта. Працавалі ўсе падраздзяленні батальёна. На днях была уничтожена группа ДРГ противника в составе 6 человек. Они пытались спрятаться в блиндаж, но что-то пошло не так, у них не получилось. Пошла жара! Маскуемся. Так нашим БПЛА нужны новые дроны, потому что это очень дорогой расходный материал, который можно терять каждый день. Их простреливают, они теряются от рэбок. Поэтому донатьте, не попейте кофе сегодня, попейте завтра, задонатьте на дрон. И с помощью ваших 2 евро будет уничтожен оккупант, и вы можете увидеть это в отчетах. Ваяры батальёна «Волат» на мінулым тыдні працягвалі выконваць пастаўленыя баявыя задачы. Батальён «Вестерн» працягвае працу з ваярамі батальёна «Літвін», выконваюць сумесныя задачы. Вітаю, шановне господарство. Военные дзеянні ва Украине працягваюцца, але пытанне вызвалення Беларусі стаіць ужо зараз. Таму мы запрашаем усіх неабыякавых да будучыні Беларусі, прадстаўнікоў нацыянальна-вызваленчага руху, далучыцца да канферэнцыі «Шлях да волі».
Сярод мэтаў канферэнцыі абмеркавання стратэгіі вызвалення Беларусі, гарантый павяртання ў Беларусь усім удзельнікам вызваленчага руху, забеспячэнне кампенсацый пацярпелых ад рэжыму і палітвязням. Больш інфармацыі на старонцы сайту і сацыяльных сетках палка Каліноўскага. Жыве Беларусь! На мінулым тыдні ў Жытоміры прайшло ўрачыстае развітанне з палкоўнікам у адстаўцы, адным з самых дасведчаных інструктараў палка Кастуся Каліноўскага, Молакава Мікалая Мікалаевіча. Ён быў з намі з самага пачатку і стаў неад'емнай часткай нашай гісторыі. МММ застанецца ў нашай памяці назаўжды. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь! Слава Ўкраіне! І гісторыя пра жыццёвыя неспадзяванкі. Андрэй Корсак супрацоўнічаў з інфармацыйным агенцтвам «Белапан» у якасці аператара. Пасля ціску на рэдакцыю вымушаны быў пайсці з прафесіі і з'ехаць з Беларусі. Жыццё наново Андрэй пачаў у Польшчы, нават планаваў адкрыць бізнес. Аднак з пачаткам поўнамаштабнай вайны ва ўкраіне далучыўся да добраахвотнікаў палку імя Каліноўскага. Дапамагаў прэс-службе, цяпер жа прымае непасрэдны ўдзел у баях. Служыць мінамётчыкам БПЛА імя Мікіты Краўцова. Мы змаглі паразмаўляць з Андрэем падчас ягонага адпачынку пасля баявых. Ужо цяпер урывак інтэрв'ю пра вайсковае братэрства, бесчалавечнасць вайны ды будучыню Беларусі. Вітаю, спадару Андрей, вельмі прыемна з вами пазнаёміцца, удзячная, што вы пагадзіліся з намі паразмаўляць. Дзякуй навзаем, мне таксама прыемна. Андрей Корсак, колішні аператор інфармацыйнай кампаніі «Белапан», пасля блакавання сайту агенцтва ў 2015-м пакінуў журналістыку. Пераехаў на працу ў Расію, затым у Польшу. З 9 сакавіка 2022 года ў шэрагах добраахвотнікаў палка імя Кастуся Каліноўскага ва ўкраіне. Служыць у падраздзяленні БПЛА імя Мікіты Краўцова ў мінамётным разліку «Жнец». І хацелася пачаць з таго, што мы фактычна з вами калегі, бо некалькі год вы працавалі таксама ў незалежным медыа. Але наколькі я прачытала, амаль 7 гадоў вы жывеце ў замежжы. І вось першае, што хацелася б даведацца, гэта што стала прычынаю вашага ад'езду і чым вы займаліся? Это был 14-15 год. На Белопан уже тогда шло давление. Ну, вы, наверное, знаете, что закончилась это смертью Олеся Липая, нашего любимого редактора. Я вернулся в родной город, но родной город меня не ждал. После Белопана я не мог устроиться в магазин даже грузчиком. И уехал в Россию несколько лет, работал в России, а потом перебрался в Польшу. И, собственно, в Польше я уже думал оставаться, думал там начинать новую жизнь. То бок я разумею, што сядно не будучы ў Беларусі, вы сачылі за тымі падзеямі, разумелі, што адбываецца. Так. Ну, знаете, то, что отбывается, не понимает только, просто в конец тупой человек. Все они прекрасно понимают. И с той, и с этой стороны баррикад все прекрасно понимают, что происходит. Ну и пока им выгодно делать вид, что они еще не понимают, что все не так, как кажется. На самом деле, как раз-таки здесь все однозначно. А что вас падштурхнула адважыцца і уступіць у шэрагі добраахвотнікаў і бараніць незалежнасць Украіны, нашай суседняй краіны? Ну, понимаете, мне даже трудно себя представить где-то в другом месте сейчас. Потому что, по моему мнению, то, что происходит здесь и сейчас, вот в этой точке планеты, это самая важная вещь в мире. Ничего важнее этого нету, потому что дальнейшее повлияет на весь наш мироpoгляд. Цяпер вы з'яўляецеся мінамётчыкам, так? Можаце крыху апісаць, у чым палягаюць вашыя задачы? По-першае, у нас наш расчет, он состоит в складе БПЛА. БПЛА — это, понятно, хлопцы-пилоты поднимают своих тушек, выясняют цели. Не только для нас, они работают для большого сектора фронта. Вот, на них надеются и сумежники наши, молятся на них. И не зря. Парни у нас очень головастые, очень умные, очень храбрые. Вот, когда цели находятся,
вот в чем отличие нашего БПЛА от других, то, что у нас собственный минометный расчет. То есть мы можем выявить цель и сразу же ее уничтожить, не обращаясь больше ни к кому. И большей частью, слава богу, у нас это получается и получается неплохо. А наколькі надоўга хапае аднаго дрона, ці яны як расходны матэрыял іх вельмі хутка знішчаюць? На самом деле, да, дроны очень часто теряются. С этим ничего не поделаешь. Работает и вражеская РЭП, да, которая их садит. Да вообще что угодно, погодные условия, особенно сейчас, когда вот это либо туман, либо дождь, либо мгла вот эта мокрая стоит в небе, у них быстрее разряжаются аккумуляторы, да, их надо быстрее садить. Ну, эта работа такая достаточно нервная, но благо ребята наши очень хорошие профессионалы. Вот, и, пользуясь случаем, мы сейчас проводим сбор на 2 антенны, которые позволят нашим ребятам эффективнее работать, и дрон Mavic 3 с тепловизором. Вот, если у кого-то есть желание нас поддержать, мы вам будем вельми удячны. И поверьте, это все идет на корысть нашей агульной перамоги. Зразумела, вайна гэта вельмі страшная рэч. Вось з чым самым жахлівым, страшным вам давялося сутыкнуцца на фронте? Самое страшное – это, конечно, смерти близких ребят. Не так давно я потерял одного из своих лучших здесь друзей. Вчера от нас сошел МММ, наш инструктор, человеку 71 год, у него 3-я война. Вот эта. Он бы мог спокойно сидеть дома, он свое отвоевал уже давным-давно. Но он пришел к нам, и это человек такой жизненной энергии, которая у него просто через край била. Он мог зарядить любого и на что угодно, честное слово. Как и мой погибший друг, это человек-позитив сам по себе. У него все постоянно на позитиве, шутки, прибаутки. Слово «смерть» с ним вообще даже близко никогда не ассоциировалось. Но вот ребят терять, это самое тяжелое, что может быть тяжелее. И когда говорят, что война забирает самых лучших, это, к сожалению, правда. Потому что самые лучшие, они, как правило, и идут первыми, и ответственность на себя берут первыми. Вот, это самое тяжелое. Самое жуткое. Однажды, это неподалеку от Бахмута, мы тогда уже из Бахмута отступили, заехали вот на новую позицию, и смежники дают нам координаты, по которым мы должны стрелять. Это небольшая такая посадка, в которой уже деревьев не остались. Там просто, стоят такие вот пеньки разной высоты. И среди них нарыты лисьи норы, где прячутся орки, да. Их заводят туда каждую ночь человек по 30, по 40. И вот мы 4 суток, где-то там 60-80 мин в день, мы выбрасываем на этот клочок земли. Мы просто... Там ничего не остается живого. Ничего. Это уже непонятно, где это нора, где воронка. Там просто все перемешано в грязь. И что вы думаете? Они на следующую ночь опять заводят туда людей. И это продолжается 4 суток. И если поначалу мы радовались, что мы попадаем, да, но мы всегда радуемся. Ты ж не мыслишь категориями там убил, не убил. Ты мыслишь категориями попал или не попал. И вот поначалу, если мы радовались, что попадаем, знаете, на 4-е сутки тебе становится жутко. Потому что это настолько бессмысленно, это настолько расход человеческой жизни. Для них люди, что дрова. Вот закинул в топку, да, сколько тебе надо, и все, паровоз попер. Это же чьи-то отцы, чьи-то дети, в конце концов. Ну ладно, мы враги, вы нас не жалеете, своих-то за что? И ты себя чувствуешь просто мясником на бой. И чувствуя это ничего, я на самом деле этим не горжусь, да, мне от этого горько. Но это приходится делать, а как иначе? Ну, иначе до них не дойдет, наверное. І гаспадару Андрей, акурат хацела папытацца, што ж дазваляе тады трымацца і увогуле ў гэтай сітуацыі неяк заставацца
заставацца чалавекам і не зразумець, што ты там можаш жыць і мірным жыццём? Люди, которые вокруг. Я нигде никогда, ни в одном месте я не встречал такое количество светлых людей. Ну, это, наверное, самое лучшее, что есть на войне. Что тебя окружают люди, хотя у нас отношения, вот пойдите, друг с другом непростые. У нас такой расчет, где все люди чудинка, абсолютно все. Нам иногда бывает очень непросто друг с другом. Но, тем не менее, мы искренне и откровенно друг друга любим. Мы друг друга поддерживаем. И остальные ребята, штурмовики наши, я с них вообще в полном восторге. Они сталкиваются в глаза, да, с противником. Это самое тяжелое, да, наверное, что может быть. И я, честно говоря, я просто горжусь тем, что меня окружают подобные люди. Вот, ответственность за будущее нашей страны. За то, каким... Я иногда там, знаете, бывает, разговариваю с людьми, которые остались там в Беларуси. И они, конечно, на самом деле, они очень боятся войны. Да, что понятно. Что понятно. Естественный человеческий страх за своих детей, да, это инстинкт просто, да. Они очень боятся, что мы придем, что мы принесем войну, чтобы не пострадали их дети. Но, с другой стороны, а какую ты страну оставишь своим детям? Ты хочешь, чтобы твой ребенок боялся сказать правду? Чтобы он жил в обществе, где все вокруг лгут, стучат друг на друга, доносят, чтобы он сам стал доносчиком? Или на него донесли? Так же жить просто-напросто нельзя. Они тоже это прекрасно понимают. Но, к сожалению, эта ОПГ, которая засела у власти, она просто так не уйдет. И тут... Так что, ребята, если вы хотите, мы не несем вам войну, мы несем вам вольность, мы несем вам свободу. Так что поддержите нас, пожалуйста, в нужное время, и это все очень быстро закончится. А калі на бліжэйшыя год-два вайна не спыніцца, так, не будзе перамогі, наколькі доўга вы яшчэ гатовыя ваяваць? Я готов воевать до перемоги. Для меня, просто я себе купил билет в один конец. Для меня выхода, просто другого не будет. Или я вернусь и на старости лет буду жить в своей стране, никого не боясь, и где никто никого не будет бояться. Либо, все, нет другого выхода. Другие варианты просто я не рассматриваю даже. Но я хочу домой. Я хочу быть похороненным на своей земле. Спадару Андрей, дзякуй вам яшчэ раз вялікі за гэтую размову. Магу толькі пажадаць, каб вы бераглі сябе. Вялікі дзякуй вам таксама. Застаемся ва ўкраіне. Жорсткія баі ў ваколіцах Аўдзеўкі. Расейцы нясуць велізарныя страты, але не кідаюць намаганняў захапіць горад, што месціцца непадалёк ад акупаванага Данецку. Чаму Аўдзеўка гэтак важная для Пуціна? Ян Федарович. Няўдалы штурм за штурмам. Украінская Аўдзеўка усяго ў дзясятку кіламетрах ад акупаванага расейцамі Данецку ператвараецца на новы Бахмут. Масіраваныя атакі расійскай арміі працягваюцца на гэтым накірунку вось ужо больш за месяц. На дадзены момант яны не могуць прасоўвацца так актыўна, як раней. Таму яны змянілі тактыку. Цяпер яны атакуюць невялікімі пяхотнымі групамі ад 3 до 15 чалавек. Таму што за апошнія 10 дзён іхная тэхніка фактычна знішчаная. Аўдзеўка – горад на ўсходзе ўкраіны, ператвораны ў вялікі ўмацаваны раён. Адсюль да прыгарадаў Данецку каля 7 кіламетраў. Цягам апошняга месяцу расейцы прыкладаюць усе намаганні, каб захапіць мястэчка і атачыць украінскія сілы, якія яго бароняць. Расейцы паведамляюць, што ўжо ўвайшлі ў раён прамзоны коксахімічнага заводу на поўначы гораду. Захоп заводу дазволіў бы кантраляваць асноўную дарогу забеспячэння, што ідзе праз мястэчкі Ластачкіна і Орлоўка. Уже сейчас расстояние между Клещами
полуокружения вражеской группировки, что действует в районе Авдеевки, составляет порядка 7 километров. И пока украинские силы обороны имеют возможность обеспечивать всем необходимым наш гарнизон в Авдеевке, ситуация полностью подконтрольна. Як тое было і ў абложаным Бахмуце, незважаючы на няспынныя абстрэлы, у горадзе дагэтуль застаюцца блізу 1500 цывільных жыхароў. Раз в неделю, раз в 2 недели идут обстрелы. Они каждый день идут, но имеется в виду обстрелы территории больницы, зданий больницы, корпусов. Да ну каждый день вот это летает. И сегодня летали, что это. Вот тут стоим, я вот так прижалась. Думаю, хоть бы пронесло, хоть бы пронесло. Паводле брытанскага выдання «Гардыян», расейцы нясуць пад Аўдзеўкай надзвычай вялікія страты – ад 500 до 1000 жаўнераў на дзень толькі забітымі. Падобныя ацэнкі гучаць і ад украінскага боку, але вялікія страты не замінаюць, працягваюць спробы наступу канцэнтраваць вакол мястэчка яшчэ большыя сілы. Ця концентрація, вона досягається не... Гэтая канцэнтрацыя дасягаецца не коштам выкарыстання рэзерву з тылу або з тэрыторыі РФ. Не. Расійскае камандаванне для гэтага сцягвае падраздзелы з іншых плацдармаў, напрыклад, з Луганскай вобласці, дзе размешчаная групоўка войскаў «Цэнтр» і група войскаў «Захад». Самим вони послаблюють саму. Тым самым яны аслабляюць абарону Луганскай вобласці, але яны на гэта не звяртаюць увагі. Для іх галоўнае які-небудзь вынік у Аўдзеўцы. Прэзідэнт Украіны Владзімір Зяленскі гэтак тлумачыць жаданне расейцаў любым коштам захапіць Аўдзеўку. Путіна зараз дуже цынічна. У Пуціна цяпер вельмі цынічная і канкрэтная палітычная мэта, і ён гатовы забіваць колькі заўгодна сваіх людзей, бо хоча ў першай палове снежня паказаць хоць нейкія тактычныя вынікі. Тады ён плануе абвесціць свае выбары. Расія ўжо губляе пад Аўдзеўкай і салдат, і тэхніку хутчэй і ў большым маштабе, чым, напрыклад, пад Бахмутам. Чым больш расійскіх войскаў зараз будзе знішчана пад Аўдзеўкай, тым горш для ворага будзе агульная сітуацыя і агульны ход гэтай вайны. Украіна таксама не можа пахваліцца істотнымі вынікамі свайго контрнаступу. Прасоўванне хутчэй тактычнае і найбольш заўважнае на поўдні, на левым беразе Дняпра. Марпехі ЗСУ здолелі пераадолець водную перашкоду і замацаваліся на некалькіх плацдармах побач з апорамі знішчаных аўтамабільнага і чыгуначнага аўтонаўскіх мастоў, а таксама ў раёне паселішча Крынкі. Цяпер яны спрабуюць пашырыць гэтыя плацдармы. Є артилерійська підтримка. Ёсць артылерыйская падтрымка, ёсць падтрымка з паветра дронамі, але няма іншага кампаненту, механізаванага. Яго амаль няма там, пераважна дзейнічаюць падраздзяленні пяхотнага тыпу абмежаванага функцыяналу. Таму пашырэнне плацдармаў ускладняется этими факторами. Для того, чтобы украинское контрнаступление на этом участке фронта было расширено, имело достаточно серьезные масштабы, необходима стабильная логистика между правым и левым берегом Днепра. Ведь очевидно, что со стрелковым оружием бороться с вражескими танками, морпехом практически невозможно. Для этого необходимо перемещать на левый берег Днепра систему противовоздушной обороны, артиллерийские системы, бронетехнику, в том числе и танки. Зрэшты, разважае Уладзіслаў Селязнёў, перамясціць усё гэта магчыма толькі з дапамогаю пантонных пераправаў, бо ўсе масты на херсонскім кірунку знішчаныя. Ад таго, наколькі эфектыўна будуць абароненыя пераправы, будзе залежаць паспяховасць наступу на гэтым кірунку фронту. Ян Федарович, Белсат. Напрыканцы застаемся ў замежжы. Ізраіль і прадстаўнікі Хамасу пры пасярэдніцтве ЗША вядуць перамовы аб вызваленні некалькіх дзясяткаў закладнікаў. У адказ Цагаль гатовы пайсці на часовае спыненне наземнай аперацыі ў сектары Газа, ды прапусціць на тэрыторыі анклаву вялікую колькасць неабходных гуманітарных грузаў. Пакуль жа пагадненне не зацверджана і цярпяць перш за ўсё цывільныя асобы. Гуманітарная сітуацыя ў сектары Газа пагаршаецца дзень за днём, а лік ахвяраў сярод цывільных можа ісці нават на 1000. Падрабязней у нашым матэрыяле. Израильская армия працягвае наземную аперацыю ў сектары Газа. Улады краіны штодня справаздачацца аб поспехах Цагалю ў барацьбе з баевікамі Хамасу, але прызнаюць, пры выкананні баявых задачаў не ўдаецца пазбегнуць стратаў і сярод цывільнага насельніцтва анклаву.
Я могу сказать, что мы будем намагацца завершыць гэтую працу з мінімальнымі ахвярамі сярод цывільнага насельніцтва. Гэта тое, што мы спрабуем зрабіць, мінімізаваць ахвяры, але, на жаль, нам гэта не ўдаецца. Смерць кожнай цывільнай асобы – гэта трагедыя, і гэтага не павінна было здарацца. Таму мы робім усё, каб адвесці пагрозу ад цывільных, але Хамас робіць усё, каб пакінуць іх пад ударам. Кіраўнік ізраільскага ўраду удакладняе, аперацыя «Цагалю» не мае на мэце акупацыю сектару Газа, а толькі знішчэнне Хамасу. Сталіца сектару Газа аточаная ізраільскімі войскамі. Павольна праз вулічныя баі «Цагаль» прасоўваецца ў цэнтр гораду ў пошуках баевікоў Хамасу і яго інфраструктуры. У прыватнасці падземных тунэляў, уваходы ў якія, як сцвярджае ізраільская выведка, хамасаўцы маскіруюць у цывільных аб'ектах. На пачатку тыдня ў «Цагалі» прадэманстравалі кадры з дзіцячага шпіталю Рантысі, у тунэлі пад якім баевікі Хамасу трымалі ізраільскіх закладнікаў. Гэта выбухоўка, гэта камізэлькі з выбухоўкай. Так, гэтыя камізэлькі рыхтавалі, каб падрываць іх у шпіталях сярод пацыентаў. А ў сераду армія абароны Ізраілю распачала аперацыю ў найбуйнейшым шпіталі Газы Аш-Шифа, на тэрыторыі якога, паводле інфармацыі ізраільскай і амерыканскай выведак, месціцца ўваход у адзін з галоўных падземных камандных пунктаў баевікоў Хамасу. Гэты аўтамабіль стаяў у гаражы, у ім закладзеныя ўсе кампаненты, як бачыце, што выкарыстоўваліся падчас атакі ў кастрычніку. Тут велізарная колькасць боепрыпасаў, велізарная колькасць РПГ, гранатаў, аўтаматаў Калашнікава, зброі і нават халоднай зброі. Акрамя запасаў зброі, у адным з корпусаў Аш-Шифа вайскоўцы «Цагалю» знайшлі ноутбукі з фотаздымкамі ізраільскіх палонных. Але саміх закладнікаў у шпіталі ўжо не было. Пазней у суседніх будынках ізраільскія вайскоўцы выявілі целы двух забітых закладнікаў – 65-гадовай Ягуды Твайс і 19-гадовай Ноя Марчыяна. Баевікі Хамасу працягваюць трымаць у закладніках больш за 230 ізраільскіх грамадзянаў. Тым часам колькасць ахвяраў сярод палестынскага насельніцтва, згодна з інфармацыяй падкантрольнага Хамасу Міністэрства аховы здароўя Палестыны, склала 11,5 тысячаў чалавек. Гуманітарная сітуацыя ў рэгіёне крытычная. Адчуваецца недахоп паліва, ежы, пітной вады. Большасць медычных установаў не працуе. У больніцы Аш-Шифа былі пашкоджаныя найважнейшыя аб'екты інфраструктуры, у тым ліку рэзервуары з вадой, кіслародныя станцыі і радзільнае аддзяленне. Паведамлялася таксама аб гібелі 3 медсясцёр. Шмат хто з тых, хто былі ў шпіталі, уцякалі або спрабавалі збегчы. Шпіталь Аль-Кудс у горадзе Газа не працуе, яго кінулі пад бесперапыннымі бамбаваннямі, якія абарвалі жыццё пацыентаў і медыкаў. Каб пазбегнуць эпідэміі і гуманітарнай катастрофы ў сектары Газа, ваенны ўрад Ізраілю прыняў рашэнне штодня дасылаць у анклаў 2 аўтацыстэрны з палівам, што забяспечыць працу помпаў, водазабеспячэння і каналізацыі. Александр Баразенко, Белсад. Такі быў гэты тыдзень, а ўжо на наступным у сераду 4-я гадавіна перапахавання герояў паўстання 1863-64 гадоў. Вільня 22 лістапада 2019 была бел-чырвона-белая. Беларусы не падвялі. Беларусы развітваліся са сваімі героямі. Парэшткі 21 паўстанца, у тым ліку Кастуся Каліноўскага, пахавалі ў капліцы на могілках русы. Гэта і нашае беларускае месца ў літоўскай сталіцы. На ўсё жыццё буду памятаць той дзень. Было студзёна, але грэлі эмоцыі. Я быў тады выпускаючым рэдактарам адмысловага 8-гадзіннага жывога эфіру з Вільні. Усё праляцела вокам гненна. Той эфір рабіла наша каманда, але перадусім беларусы, якія прыехалі на развітанне з паўстанцамі. А потым увечары мы пабеглі на могілкі, бо за працаю не маглі быць удзень. І калі, гаспадарства, вы ў Вільні ці будзеце там, не абмінайце месца, дзе можна проста падумаць пра Беларусь. Зробіцца неяк цяплей і лягчэй. Сергей Пацасонны, да сустрэчы ў эфіры.